сбить Беларусь с того курса на сотрудничество с Россией, с Китаем, который она для себя выбрала. У прамым эфіры навіны сталіцы і мінскай вобласці ў студыі Евген Калечыц. Вітаю коротка пра асноўныя падзеі. Гарантаванне бяспекі пасажыраў і ўсіх удзельнікаў транспартнага руху. У мэрыі прайшла сустрэча прадстаўнікоў Мінтранса, ДАІ і перавозчыкаў. Небяспечныя насякомыя цяпер атакуюць нават ранняй вясной. Кляшы актывізаваліся. Адна з прычын – змянення клімату. Больш за 3 дзясяткі відаў з розных куткоў свету – Афрыкі, Аўстраліі, Азіі, Паўночнай Амерыкі і Беларусі. У Мінску адкрылася выстава экзатычных пеўчых птушак. Бяспека і мабільнасць на дарогах сталіцы. Сёння ў Мінгарвыканкаме прайшоў семінар для профільных структур, падчас якога абмеркавалі пытанні культуры і якасці пасажырскіх перавозак. Сустрэча аб'яднала спецыялістаў, якія развіваюць транспартную лагістыку горада, кіраўніцтва сталіцы, прадстаўнікоў дзяржаўтаемнай